Добрый дзень, дарагія сябры. Мяне клічуць Крысціна Шчасная. Нарадзілася я ў горадзе Слуцку Мінскай вобласці. Скончыла музычную школу па класу фартэпіяна. У 2013 годзе скончыла універсітэт кіравання па спецыяльнасці юрыст з ведамі дзяржаўнага кіравання. Также паспела атрымаць вучоную степень кандыдата навук у юрыспрудэнцыі. Гэтак жа за гэты час паспела скончыць школу тэлерадыёведучых і нацыянальную школу прыгажосці. Але, як аказалася, я яшчэ і творчая асоба. Займаюсь спевамі на прафесійным узроўні. На дадзены момант з'яўляюся суддзёй міжнародных і рэспубліканскіх вакальных конкурсаў у Рэспублікі Беларусь і за яе межамі. Цяпер праходжу навучанне ў інстытуце павышэння і перападгатоўцы кадраў. Люблю вельмі працаваць над сабой, не стаяць на месцы, развівацца. Вось такая я, Ціна Шчасная.